Потым падышлі да яго кніжнікі і фарысеі з Єрусаліма, кажучы: «Чаму вучні твае пераступаюць звычаі старэйшых, бо яны не мыюць рук сваіх, калі ядуць хлеб?» А ён, адказваючы, гаворыць ім: «Чаму і вы пераступаеце прыказанні Божыя дзеля вашай традыцыі? Бо Бог сказаў: шануй бацьку свайго і маці сваю, і таксама, хто зняважыць бацьку або маці, хай будзе смерцю пакараны. Вы ж кажаце: той, хто скажа бацьку або маці, дар Богу ёсць тое, у чым табе ад мяне была б карысць, той можа не шанаваць бацькі свайго. Так скасавалі вы слова Божае дзеля вашай традыцыі. Крывадушнікі, добра пра вас праракаваў Ісая, кажучы: гэты народ набліжаецца да мяне вуснамі сваімі і шануе мяне языком, але сэрца іх далёка ад мяне. Ды дарэмна ўшаноўваюць мяне, выкладаючы вучэнні і прыказанні людскія. І склікаўшы людзей да сябе, казаў ім: слухайце і разумейце. Не тое, што ўваходзіць у вусны, апаганьвае чалавека, але тое, што з вуснаў выходзіць, тое апаганьвае чалавека. Тады падышлі вучні яго і кажуць яму: ці ведаеш, што фарысеі, пачуўшы гэтае слова, пачалі блюзніць? А ён, адказваючы, гаворыць ім: усякая расліна, якой не пасадзіў Айцец мой нябесны, выкарчавана будзе. Пакіньце іх. Яны сляпыя, правадыры сляпых. А калі сляпы сляпога наперадзе вядзе, дык абодва ўваляцца ў яму. А Пётр, адказваючы, сказаў яму: растлумач нам гэтую прыпавесць. А ён сказаў: і вы таксама яшчэ без розуму. Не разумееце, што ўсё, што ў вусны ўваходзіць, ідзе ў чэрава і выкідваецца вонкі, а што з вуснаў выходзіць, паходзіць ад сэрца, і гэта апаганьвае чалавека. Бо з сэрца паходзяць благія думкі, забойства, чужалоства, распуства, рабункі, фальшывыя сведчанні, блюзнерствы. Гэта тое, што апаганьвае чалавека. А есці нямытымі рукамі не апаганьвае чалавека. І выйшаўшы адтуль, Ісус накіраваўся ў межы Тыра і Сідона. І вось жанчына хананейка, выйшаўшы з тых мясцін, крычала Ісусу, кажучы: «Злітуйся нада мной, Господзе, сыне Давіда, дачка моя моцна ад дэмана пакутуе». А ён не адказаў ёй ані слова. Вучні ж яго, падышоўшы, прасілі яго, кажучы: «Адпусці яе, бо яна крычыць нам услед». Але ён, адказваючы, гаворыць: «Пасланы я толькі да авец, якія пакінулі дом Ізраіля». А яна падышла і пакланілася яму, кажучы: «Господзе, дапамажы мне». Ён, адказваючы, гаворыць: «Нядобра забіраць хлеб ад дзяцей і кідаць шчанятам». А яна сказала: «Так, Господзе, але і шчаняты ядуць ад крошак, якія падаюць са стала гаспадароў іх». Тады, адказваючы, Ісус гаворыць ёй: «О, жанчына, вялікая вера твая, няхай станецца табе, як ты хочаш». І ў тую ж гадзіну дачка яе была аздароўлена. І калі выйшаў адтуль Ісус, прыйшоў ён на бераг мора Галілейскага і, узышоўшы на гару, сядзеў там.
І падышлі да яго шматлікія натоўпы, маючы з сабой кульгавых, сляпых, нямоглых, нямых ды многа іншых, і клалі іх да ног яго, і ён аздравіў іх. Так што людзі дзівіліся, бачачы, што нямыя гавораць, нямоглыя аздараўляюцца, і кульгавыя ходзяць, і сляпыя бачаць. І ўслаўлялі Бога Ізраіля. Ісус жа, паклікаўшы вучняў сваіх, казаў: «Шкада мне людзей, бо ўжо 3 дні знаходзяцца пры мне і не маюць чаго есці. А я не хачу адправіць іх галодных, каб не аслабелі ў дарозе». І кажуць яму вучні: «Адкуль у нас у пустыні столькі хлеба, каб накарміць гэткі натоўп?» І гаворыць ім Ісус: «Колькі маеце хлябоў?» Яны ж сказалі: 7 і крыху рыбы. І загадаў Ісус людзям узлегчы на зямлі. І ўзяўшы 7 хлябоў і рыбы, і падзяку складаючы, разламаў і даў вучням сваім, а вучні людзям. І елі ўсе, і наеліся. А таго, што засталося з кавалкаў, назбіралі 7 поўных кашоў. А тых, што елі, было 4000 чалавек, апрача дзяцей і жанчын. І адпусціўшы людзей, ён увайшоў у лодку і прыплыў у край Магеданскі.